Прыходзіць у спартыўную форму пасля перапынку часам не проста нават прафесіяналам, але гэта не пра гандбалістаў мяшкоў Брэст. Першыя трэніроўкі і ўжо відавочны запал да новых вяршынь. Спартсмены магутнай закалкі раскачвацца не прывыклі, занадта амбіцыйныя планы і нязменнае правіла нумар 1 – быць нумарам 1. Мэта застаецца ранейшай. Мы хочам дасягнуць максімум ва ўсіх спаборніцтвах. У нас ёсць некалькі месяцаў на тое, каб сур'ёзна падрыхтаваць каманду, зрабіць яе канкурэнтназдольнай. Я рады працаваць з такім складам. У нас ёсць агульная мэта і дакладны план. Хаця у вядомых вам умовах прагназаваць нешта адносна дат саміх стартаў складана. Брэсцкія гандбалісты выйшлі з водпуску ў поўным складзе і нават раней сваіх супернікаў 1 ліпеня. Трэніроўкам да перадсезонкі папярэднічаў медагляд і тэсты па фізпадрыхтоўцы. Апынуўшыся пасля перапынку на паркеце брэсцкай Вікторыі, яны ў літаральным сэнсе не шкадавалі сябе. Трэніраваліся з аддачай, выконвалі сур'ёзныя нагрузкі, а яшчэ атрымлівалі задавальненне ад вяртання да звыклага рытму. Нарэшце сумесная камандная работа адноўлена. Все соскучились по гандболу, все хотят побыстрее играть. Для этого нам нужно пережить этот тяжелый этап, и там уже начнутся мячи, гандболы. Сейчас с новыми силами начали работать и ждем информации, когда начнем играть. Пока только работаем, а дальше посмотрим. Да доўгачаканага новага спартыўнага сезону рыхтуецца 21 прадстаўнік брэсцкага клуба. Сярод іх ёсць навабранцы, якія ўжо сёння добра адаптаваліся ў камандзе і упэўнены ў сваіх сумесных сілах. Нязвыкла 4 месяцы заставацца без гандбола, не трэніравацца з камандай. Усё ж сезон завяршыўся датэрмінова. Але ў цэлым я ў добрай форме, адчуваю сябе выдатна. На працягу канікул гуляў у футбол, займаўся ў трэнажорнай зале. Уцягвацца ў працэс дапамагае каманда. Несумненна, я рады, што заключыў кантракт з гэтым клубам. У каманды больш за месяц, каб падрыхтавацца да перанесенага фіналу 4 леташняга розыгрышу Кубка Беларусі. І адразу за ім стартуе чэмпіянат краіны. Амаль усю перадсезонку БГК правядзе ў Брэсце і ўжо 5 жніўня сустрэнецца ў дамашнім спарынгу з маскоўскім ЦСКА. Спартыўны бадзёры настрой, чым не выдатны старт перад няпростымі сустрэчамі з супернікам. Софія Беражная, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».